Экскурсіі у мінуле, старажытныя танцы, музыка, інтэлектуальныя гульні і шмат чаго яшчэ. Музей історії Магільова для усіх цікавих у ноч музею зробив сапраўднае свято, якому не перешкодив навіть праліўний дощ. Наші кореспонденти так само окунулися у епоху старожитного Могильова. Калі ласка у мінулае. Музей історії Могильова ніби машина часу перакидывал своих наведвальников на стагоддзі. Экскурсии вялі навуковые супрацоўники у костюмах гістарычных особ. Напрыклад, вось Барбара Радзівіл. Костюм створаны по звестках 16-17 стагоддзя. Вот эта улица шла на выход, она называлась Дарэчы, прымеры стылізаваны пад старажытнасць касцюм мог любы. Першыя гэтую ідэю падхапілі тры сяброўкі. Кожныя паўгадзіны новая экскурсія, выступленне магіславу, конкурсы, віктарыны. Праграма свята атрымалася насычанай. У нас будзе працаваць дзіцячы куток, нават цэлых два дзіцячыя куткі. Ну і таксама у нас сёння выступае магілёўскі дударскі цэх. І стала ўжо традыцыйнай інтэрактыўная гульня «Энкаунтер» па ўсёй тэрыторыі музея. За прысад музея змагаліся і школьнікі, і людзі сталага ўзросту, прычым не толькі магілюшані, але і госці горада. Напрыклад, масквіч Дмітрый вельмі імкнуўся перамагчы. Ён захапляецца гісторыяй і турызмам. Зараз знаёміцца з гарадамі Беларусі. Магілёў у яго спісе трэці. Первый вопрос, я должен найти сундук или ларец, я вот все пытаюсь угадать, это он или не он, и ответить на вопрос, кто в нем прячется. Так что можно вместе с вами посмотреть. Ну давайте посмотрим, может там что-то прячется. Вы знаете, я не знаю, вот только если эти бородачи там прячутся, придется подумать, что это. Ну, наверное, это все-таки не историческая какая-то цель. Определенно, определенно. Чакала наведвальнікаў музея і аглядальная пляцоўка з біноклем расповед пра ўнікальны гадзіннікавы механізм на вежы. У той жа час у фае музея ўсіх жадаючых вучылі танцам пад дуду і старажытным спевам. Кацярына Гарадніцкая, Наталія Ільініч, Александр Тарасаў, навіны рэгіён.